Я ніколі не сумую, моцна з кнігамі сябрую. Рады я вам пахваліцца, што ў мяне іх 3 паліцы. Ёсць Купала, Богданович, Колас, Цётка, Броўка побач, Караткевич, Маур, Лынькоў, Пушкін, Прышвін, Міхалкоў. Ёсць Маршак, Біянкі, Волкаў, Лінгрэнд, Твен, Радары, Толкін. Ёсць і казкі ўсіх народаў, і фантастыка, прыгоды. На паліцах кніг палова пазнавальна-навуковых, і калі часінку маю, засалодаю чытаю. І сярод сяброў маіх шмат герояў гэтых кніг. Дзень надарыцца няўдачны, не бядую і не плачу. Супакой мой не ў аптэцы, а ў маёй бібліятэцы.